Як толькі узурпатар зрабіў вось гэтую заяву для расійскіх прапагандыстаў, маўляў, у нас ва ўкраіне ёсць адна цэль для паражэння недалёка ад мяжы з Беларуссю, вы адразу напісалі, што на вашу думку гаворка ідзе пра Чарнобыльскую АЭС. Чаму вы так мяркуеце? Так, мне так падаецца, і больш за то я ў гэтым перакананы. Ну, бо калі вось я пачытаў каментары ў адказ на свой гэты пост, некаторыя напісалі, што магчыма, ён меў на ўвазе Кіеў. Ну, ведаеце, калі б ён меў на ўвазе Кіеў, то быў бы сказаны Кіеў альбо сталіца, а тут было сказана пра аб'ект, прычым з дакладнымі каардынатамі. Киев – город, які расцягнуўся на дзесяткі кіламетраў. Ну, ён, конечно, мае свае каардынаты, але гэта адлегласць паміж рознымі кропкамі можа быць сапраўды даволі вяліка. А вось Чарнобыльская АЭС, у прынцыпе, гэта даволі кампактнае збудаванне, хаця гэта не проста вось чацвёрты энергаблок. Я раней таксама так думаў, калі вось першы раз там не пабываў, это так раскідана, але ў прынцыпе гэта кампактнае такое. Ну і мы маем ужо прыклад, калі саюзнік Лукашэнкі, Пуцін, ужо наносіў пэўныя удары па Чарнобыльскай АЭС. Мы ведаем, што Чарнобыльская, ну і Запорожская АЭС, так сказаць, што з імі адбывалася. Таму вось такія элементы ядзернага шантажа, там не арэшнікам, не боегаловкамі з ракет, а вот так званым мірным атамам, яны абсалютна ў духу Лукашэнкі і ягонага патрона Пуціна. Ну, ў дадзенай сітуацыі гэта вось марыянетка Пуціна, Лукашенко гэта выказаў. Спадару Сергею, паслухайце, все мы пры гэтым ведаем, наколькі гэта балючая тэма, трыгерная тэма ввогуле для беларусаў, наколькі гэта велізарная траўма для беларускага народу, вось Чарнобыль, радыяцыя. Калі Лукашенко намякае у гэтым кірунку, то як ввогуле патлумачыць, гэта ж такая нелюбоў, наплявательства ў бок беларускага народу, альбо гэта, ну, хутчэй такія асаблівасці псіхічныя Лукашэнкі. Усе мы ведаем, як ён марыць мець ядзерную зброю, відаць, што ядзерную цацку яму не далі, ну дык хоць выкарыстаць чужую атомную станцыю ў нейкім сэнсе, вось як ядзерную зброю. Як вы думаете? Я, спадар Валер, думаю, што тут і адно, і другое, і тут некалькі такіх пластоў. Ну, вот вы сказалі нелюбоў, у яго ёсць, безумоўна, нелюбоў і да беларускага народа, і да украінскага народа, але я дазволіў бы сабе нагадаць, што ўжо праз 3 тыдні пасля інаўгурацыі Лукашэнкі у 94-м годзе, я маю на ўвазе самыя першыя вот тыя выбары, якія яшчэ можна умоўна назваць выбарамі, Лукашенко аддаў распараджэнне пра пашырэнне тэрыторый, якія вярнулі вось у гэты севаабарот, якія перад гэтым за некалькі гадоў, скажем, з 90-го па 92 год былі выведзены з сельгазужытку. Яны і пры Кебічу вярталіся ўжо недзе з 93-го года, але тады, я памятаю, БНФ мы ўзнялі вялікі шум, гэта было запаволена, ну, у Кебіча былі нейкія такія стрымліваючыя маральныя ці якія яшчэ палітычныя, так сказаць, бар'еры. У гэтага ўжо не было ніякіх бар'ераў, і з таго вось часу вось гэтая зона, дзе вырошчваюць прадукцыю, забруджаная зона, я нагадаю, яна пашыраецца. Ну, пра якую тут любоў да народа можна казаць. Так што гэта ўжо 30 гадоў цягнецца. Другі, больш глыбокі пласт, канешне, ну, мы павінны проста разумець, вось калі чуем такога кшталту выказвання Лукашэнкі, што, можа быць, яму б і хацелася ударыць, але ён ведае цудоўна, якія будуць вынікі такога удару. І з боку Украіны, і, магчыма, не з боку Украіны толькі, бо гэта, ну, фактычна, это ядзерны тэрарызм. Это ядзерны тэрарызм на дзяржаўным узроўні. Ён абсалютна разумее, што калі яму было сказана, вось прыгаданым некалькі хвілінаў назад, камандуючым адной з груповак украінскіх войскаў Мадзіярам, што ёсць 500 метраў і што будуць нанесены удары, і мы цудоўна разумеем, што калі не на Чарнобыльскую АЭС, не на Киев, а на нейкі аб'ект палетіць
дрон ці ракета з тэрыторыі Беларусі, то адказ не будзе такім, як ён быў у 22 годзе. Ніякага адказу з боку Украіны, бо украінцы просто баяліся, абсолютно слушна яны гэта рабілі, яны баяліся ўцягнуць Лукашэнку ў вайну, ведаючы, напэўна, што Пуцін бы хацеў, каб ужо і беларускія войскі, не толькі расійскія з тэрыторыі Беларусі пайшлі. А зараз яны не баяцца, яны разумеюць, што ў іх абсалютна перавагай над Расіяй, над Беларусю датычна дронаў ва всякім разе, і удары будуць вельмі балючыя, у тым ліку балючыя, напэўна, персанальна для Лукашэнкі. Таму, канешне, у дадзеным выпадку, я думаю, што гэта просто психічная атака і такое устрашэнне, прыстрашванне Украіны. Безумоўна, абсолютно ясно, что в інтарэсах Москвы. Яму Лукашенку давно ўжо наплевать, як выглядае Беларусь у такой ситуации. Ему наплевать на гэта з 95-го года, як мінімум, калі ён зганьбіў просто нацыю, змяніўшы сцягі герб, зрабіўшы просто пасмешышча з краіны у вачах цывілізаванага света. Ну і тут яму, конечно, наплевать, что вось хтосьці можа асацыяваць Беларусь вот с такими пагрозамі. Хотя, конечно, разумныя людзі уяўляюць, што гэта не беларускі народ, а гэта вот узурпатор. У нас таксама ёсць меркаванне вайсковага эксперта з Украіны Александра Каваленкі, які выказаўся наконт гэтай вось пагрозы, увогуле пра гэтую ідэю удару па Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Давайте разам паслухаем, а потым вернемся да нашай размовы. Пагражае нанесці удар па Чарнобыльскай АЭС. От менавіта ён кажа пра адну цэль, якая знаходзіцца... Я думаю, што размова ідзе пра Чарнобыльскую атамную электрастанцыю. Спадарства, гэта было акурат выказванне Паўла Латушкі напярэдадні ў нашым эфіры. Ён таксама, як і спадар Сергей, выказаў меркаванне, што мае быць удар па ЧАЭС. В сэнсе, вось гэта меў на ўвазе Лукашенка, але, наколькі я памятаю, у нас таксама ёсць выказванне і эксперта, уласна, з Украіны адносна удару па ЧАЭС. Давайте послушаем. Конечно же, это может быть и Чернобыльская АЭС, безусловно, разрушить купол безопасности, но саркофаг. Но тут интересный момент. А вообще Александр Лукашенко понимает, что удар по такому объекту – это серьезнейшая конфронтация с международным сообществом. Это не только угроза Украине, это угроза европейским странам, которые граничат с Украиной. И что удар по такому объекту, это еще... А Беларусь забыла, насколько она также пострадала во время катастрофы на Чернобыльской АЭС в 80-х годах. Последствия, растянувшиеся на десятилетия, на поколения. То есть Лукашенко, если он подразумевает именно Чернобыльскую АЭС, то это еще большее безрассудство, нежели грозить вообще орешникам Украине либо ядерным оружием. Спадар Сергей, вось часта чую ад замежнікаў, нават ад аналітыкаў, экспертаў, людзі не могуць зразумець, як это, так, узурпатар, дыктатар, але ўсё роўна, вось сапраўды, калі быў бы удар па ЧАЭС, гэта была б шкода таксама для Беларусі, то бок для краіны, якой ён, Лукашенко, все яшчэ фактычна дэ-факто кіруе. І эксперты часта не разумеюць як бы матывацыі, навошта гэта рабіць. На вашу думку, ці пасля 30 гадоў гэтага кіравання яшчэ можна нешта зрабіць, каб, не ведаю, прынамсі аналітыкі разумелі вось гэтую розніцу між Беларуссю і Лукашэнкам? Гэта цяжкае пытанне, таму што, здаецца, 20-й год паказаў, вельмі правёў выразную, візуальна прыкметную, яе немагчыма было не заўважыць, рысу паміж рэжымам, паміж Лукашэнкам і паміж народам, абліччы пратэстоўцаў, якія неслі чырвона-белыя сцягі, просто сотні тысяч выйшлі на вуліцы ў Европе. Давно, просто абсолютно не было давно такого маштабу пратэстаў нідзе. І, што яшчэ можа быць, каб людзі ўсведамлялі, што гэта розніца. Канешне, я памятаю ў 20-м, у 21-м годзе, скажем, у Празе, у Чэхіі, я думаю, што не толькі тут, нават простыя людзі, якія не цікавіліся палітыкай, яны гэта ўсведамлялі. 22-й год, на вялікі жаль, я маю на ўвазе вось гэтая агрэсія Расіі, якая пайшла ў тым ліку з тэрыторыі Беларусі,
яны гэтыя падзеі пераключылі ўвагу з Беларусі з аднаго боку, з другого боку, конечно, вот той момант, што з тэрыторыі Беларусі пайшло і Лукашенко, саюзнік Пуціна, гэта таксама адыграла сваю адмоўную ролю, калі гаварыць пра успрыманне беларусаў. Мы ведаем, якія гэта мела наступствы, у тым ліку для тысячы мігрантаў беларускіх, якія апынуліся за мяжой. Але вось такія вот заявы, якія робяць Лукашенко, вот кшталту у нас ёсць адна цэль, мы ударим, ну, яны каментуюцца на захадзе, у еўрапейскіх сталіцах, прынамсі, яны каментуюцца, і яны, конечно, адценяюць яго і адценяюць народ. Важна, можа быць, іншае, каб разумелі яшчэ і тое, што Лукашенко абсолютно не самастойны палітык. Ён не проста не выяўляе волю беларускага народа, гэта абсолютно ясна, это ўжо дзесяцігоддзі, але ён нават свае жаданні не можа выявіць, бо ён цалкам проста 100% залежыць ад Масквы, абсалютна ад Пуціна. І часам яго выкарыстоўваюць, ён, можа быць, яму непрыемна гэтую ролю гуляць, ну а што ж зробіш? Вымушаны гуляць гэтую ролю, бо можа страціць уладу, і, відаць, не толькі ўладу. І жыццё, напэўна, ён цудоўна разумее, што якія магчымасці ў Пуціна ў гэтым сэнсе. Таму вот ён вымушаны гуляць такую ролю, але гэта ні ў якім сэнсе, безумоўна, яго не апраўдывае. Это можа быць для біёграфа, які калі-небудзь будзе пісаць ягоную біяграфію, будзе элементам нейкага аналізу. Ну, цікавы там для 20-30 гісторыкаў і там такой жа колькасці псіхіятраў. А для сусветнай супольнасці, для беларускага народа гэта ўжо не мае ніякага значэння, бо ніякай волі беларускага народа ён не выяўляе давно.